Вось давайте шчыра, хто з нас так ці інакш не становіцца закладнікам часу? Няма сярод нас такіх, бо на тое патрэбна неймаверная ступень свабоды, якую не забяспечвае нават нелімітаваная колькасць грошай, бо кожны з нас усё адно з'яўляецца шасцярнёй у сістэме чалавечага грамадства, бо не існуем мы па-за яе кантэкстам, як і па-за кантэкстам часу. І беларускія творцы савецкай эпохі памяталі пра тое асабліва. Хіба на вечар той можна забыцца. Солнце над лесом жар птушкай садится. Нешта спявае пяшотнае бор. Пахне чабор, пахне чабор. У сучасных СМІ ён стаў, цытую, унікальным прыкладам культурнага функцыянера, які здолеў ужывацца з савецкай уладай і пры гэтым заставацца беларусам. Пётр Устинович Броўка. Свабодны, так бы мовіць, паэт. А вось ці абмяжоўваць тую свабоду двукоссем, пытанне, мне здаецца, вартае разгляду. Хаця б таму, што трэба знайсці і зразумець азначэнне самога слова «свабода» у кантэксце жыцця трэцяга пасля Купалы і Коласа народнага паэта Беларусі. У купалаўскай народнай паэзіі быў надрыў, нерв, так? У Коласа быў такі смутак, умоўна кажучы, а ў Броўкі было святло, радасць. Ён быў паэт радасці. Ён ведаў, што жыццё вельмі безрадаснае, жахлівае. Жыццё это, дзе трэба ўвесь час жыць у палоне кампрамісаў. І у гэтым палоне кампрамісаў ён жыў. Суцэльная калектывізацыя, што месцамі абярнулася голадам, эпідэміямі і сялянскімі паўстаннямі. Барацьба з рэлігіяй шляхам рэпрэсіі, а затым і ўвогуле надышоў час эпохі вялікага тэрору. Але гэта было пасля. Ужо тады, калі Пятрусь Броўка меў за плячыма філфак БДУ і мог звацца літаратарам у самым прыкладным сэнсе гэтага слова. Калі амаль ніхто, ні сябры, ні будучая жонка не бачыў у без 5 хвілін уладальніку членскай кніжкі Саюза пісьменнікаў Хлапчука з Пуцілкавічаў, які пасвіў гусей, потым авечак, затым кароў і коней. І які амаль па складах пісаў лісты мужам мясцовых сялянак на франты Першай сусветнай. Таго Петруся, што скончыў царкоўна-прыходскую школу і няпоўны курс Лепельскага пачатковага вучылішча. Дачка дырэктара педтэхнікума Алена Рыдзеўская у замужжы Броўка не бачыла ў сваім выбранніку ні валаснога перапісчыка, ні справавода, ні тым больш саўгаснага рахункавода. Хаця Пётр Устинович імі ў свой час стаў. Факты сведчаць. Але ж факты для жанчыны – гэта тросць, капялюш і манеры. Відаць, Алена Михайловна па-жаноцку прадбачыла, як будзе ганарыцца сваім статусным мужам. Ён на вуліцы падходзіць да Евгеніі Плевбаум, напрыклад, цалуе яе ў ручку, і вось Алена Михайловна, будучая жонка Петра Устиновича, казала: «О, якія арыстакратычныя адносіны, нішто сабе, ого, вот это богема». Вось. І сама яна казала, што яе бацькі былі не вельмі ўзрадаваны тым, што яна пачала сустракацца з такім хоць і паэтам, але ўсё ж такі выхадцам з шматдзетнай сям'і, з далёкай вёсачкі на Віцебшчыне. Гэта быў амаль звычайны студэнт, друкаваўся, здорава, але ўсё ж такі ён не быў той богемай, якой здаваўся, пэўна, з першага погляду. Калі казаў табе «люблю», мяне ты коса змерала. Што хочаш ты, дык я зраблю, каб толькі ты паверыла. Я кветкі рад штодня насіць, і просьбы чуць няспынныя. Ды аднаго ты не прасі, цябе кахаць не кіну я. Вядома, што Алена Михайловна была такая дзяўчына з характарам. Скажем так, калі запрашаюць у кіно ці ў тэатр, яна так магла носікам пакруціць і сказаць: «Не хочу, не буду, не пайду». А Пятрусь Броўка на гэты выпадак меў заўсёды ў кішэні, калі сустракае з вучобы, усе квіткі у кінатэатры на ўсе сеансы, каб Алена Михайловна выбрала нешта тое, што ёй даспадобы. Вось такі лайфхак ад Петруся Броўкі. Вось. Ён ўсё ж такі ўзяў романтыкай. Тое, канешне, лірыка, але старонкі зборнікаў твораў – гэта амаль старонкі дзённіка, толькі больш праўдзівыя і свабодныя ад штучнасці. Зразумела для тых, хто чытае між радкоў. Бо так званых тлумачальных слоўнікаў жыцця, падрабязных успамінаў Пятрусь Броўка ніколі не пісаў і пісаць не збіраўся. Со спецпаведамлення сакрэтна-палітычнага аддзела Галоўнага ўправлення дзяржаўнай бяспекі Народнага камісарыята ўнутраных спраў СССР
аб ходзе падрыхтоўкі да першага всесаюзнага з'езду Саюза савецкіх пісьменнікаў. Броўка Пётр Устинович, беспартыйны, сын паліцэйскага, беларускі паэт, заўзяты нацмен. За многа ведаць шкодна, катэгарычна акрэсліў Броўка сваю пазіцыю Васілю Быкаву. І цяжка з тым не пагадзіцца, памятаючы, што ў гісторыі быў 37-й год. І паэт той год перажыў, не страціўшы жыцця і свабоды. Асабліва жыцця. А свабоды ў агульнапрынятым сэнсе гэтага слова, разумееце? Дэталёва ж Пётр Устинович не ўзгадваў нават пра уласную сям'ю. І менавіта таму аповед пра лёс бацькі творцы мы апусцім. Бо яго апускалі і да нас, і для нас. Хай сабе. Затое пра маці змаўчаць нельга. Тут голасам сэрца распавядаюць камяні. Распавядаюць пра жанчыну, якая пайшла ў асвенцімскую газавую камеру замест маладзенькай дзяўчыны. Вось дзе свядомая свабода выбару і сапраўдны прыклад самаахвярнасці. Такою, няхай і надта балючай старонкай біяграфіі савецкі паэт мог ганарыцца свабодна. Дарэчы, дзяўчына тая сама ўжо бабулька яшчэ ходзіць па зямлі, жыве ў суседняй з Пуцілкавічамі вёсцы, але журналістаў больш не прымае. Боль тых часоў непазбыўны, і штораз вяртацца ў мінулае ніякага здароўя не хопіць. Маладыя глядзяць у будучыню, а падчас пары юнацтва Броўкі, што было літаральна сінанімічна, яшчэ глядзелі ў кніжку. Купала, Колас, Пушкін, Лермонтаў, Шаўчэнка увасобілі паэзію у кантэксце прозы петрусёвага жыцця. Яна, зрэшты, была тыповай для беларускіх творцаў з вёскі. Час жа вымушаў дзейнічаць, адбудоўваць на руінах імперыі краіну пралетарыяў. Таму ўжо з 13 гадоў Пятрусь Броўка пайшоў працаваць. Ну, ён такі быў завадатар. Все-таки узяць, сабраўся пяшком, все-таки там, сколько яму было, ну, хай 18, сам, 17 гадоў. Сабраўся пяшком, у Барысаў пашоў, вярнуўся, все, камсамольскую ячейку открыл. Значит, тоже надо было пробить, все-таки з вёскі, это ж тоже не так. Ён сам сябе падняў на гэты ўзровень, ён сам стаў народным паэтам, вядомым там перакладчыкам, крытыкам і дзяржаўным дзеячам. Ой, не шапчы, моя бярозка, журлівым пошептам галіну, пайду сягоння ў поле позна, сустрэну любую дзяўчыну. 1926. Верш у жнівеньскім нумары чырвонай полатчыны, дзе Броўка пасля працаваў адказным сакратаром, стаў афіцыйнай кропкай адліку яго пісьменніцкай кар'еры. Праз год зухаваты паэт узначаліў мясцовы філіял маладняку. І не мінула нават дзесяцігоддзя, як творца апынуўся ў літаратарскіх шэрагах Саюза пісьменнікаў СССР. Але Алена Михайловна Рыдзеўская, што змяніла прозвішча ў 33-м, разгледзела ў Петрусю галоўнае. Надзейнага спадарожніка, здатнага не толькі да кніжнай паэзіі, але і да прозы рэальнага жыцця. Некаторыя нават казалі, што гэта быў шлюб па разліку, але калі ажаніліся, у іх не было вяселля як такога. Потым нават даты такой не было. Па ўспамінах Алены Михайловны нават, яна кажа, вось я ажаніліся ў сакавіку, пэўна, нават 8 сакавіка. Яны спачатку здымалі нават пакойчык, калі ў іх там цекла столя пасля дажджу, у іх быў там адна канапа, там столік абабіты цэратай, там крэсла на 3 ножках, дзе тут разлік? Быць асабістым крытыкам і рэцэнзентам, паплечніцай і музай, пазней нават першай дырэктаркай музея Броўкі, быць заўсёды побач, а дзеля таго змяніць гарнітур супрацоўніцы Ліма на фартух хатняй гаспадыні. Згадзіцеся, такі сабе разлік. Тым больш, што закартаваны цяжкасцямі вясковага побыту, Пётр Устинович не дазваляў сабе расхляба наладзіць будні, абмяжоўваць і шукаць самога сябе. Такі вось гётаўскі падыход да набыцця ўласнай свабоды абраў беларускі паэт. Для сябе ён устанаўліваў вельмі высокія патрабаванні. Жыў па распарадку, ён выстаўляў сабе задачы і самыя цяжкія ён у першую чаргу выконваў. Ён, напрыклад, кожную раніцу там прачынаўся ў 5 гадзін, ішоў шпацыраваць там на Свіслач, туды, у той бок. 2 гадзіны шпацыру, потым прыходзіць дадому, яго вось такі залаты час, калі ён піша вершы з 7 до 9 гадзін раніцы. І не дай Бог, нехта парушыць яго спакой.
Але радкі, што збіраў на беразе Свіслы Чыброўка, яшчэ падчас студэнцтва згубілі ўзнёслы, прыродны і, як яму падавалася, адарваны ад жыцця пафас. Бо ён павінен быў быць надзённым, агітацыйным, лозунгавым. Вакол жа буяла савецкая вясна. І калі б у тую пару модна было б заклейваць сцены постарамі рок-зорак, то на броўку з вертыкальных плоскасцяў пранізліва глядзеў б Маяковскі. Начытаўшыся Маяковскага ва ўніверсітэце, ён кажа: «Любоўны рамантык, цяпер я не геглы. Я вашай рамантыкі вырасту вышэй. Мне трэба, каб слова падносіла цэглу, а верш у альбом і другія напішуць». Вось, адмаўляецца той лірыкі, пафасу і пачынае пісаць такія вершы, як Маяковскі. Усё, што не рабіў Пятрусь Броўка, ён рабіў шчыра. І ён шчыра верыў у тыя ідэі, якія ўсхваляліся ў савецкі час. І ён максімальна стараўся адпавядаць гэтаму часу. І з тых часоў ён ужо ведае, што такое там партыя, хто яе прыхільнікі і што ён таксама можа быць такім жа, як і яны. Такім жа, ды не такім. Нягледзячы на ўсю тую ідэйна-камуністычную вобразатворчасць, памножаную на патэтыку, якую поўняцца зборнікі паэта. Тыя зборнікі сёння ўжо не чытаюць, бо гады як шторм, сведчыць адна з вокладак з падкрэслена націскным другім складам. Яно і сапраўды. Я с многими иногда разговариваю, некоторые говорят, вот там мы в школе проходили, нам вот не нравится ягоный верш. Ну, расскажешь вершик, ага, ну, а мы вот в школе такие вот проходили, мне не понравился, он как-то нескладный. Ну, школа же, это же программа, тут тоже по-разному может быть. Пятрусь Броўка піша лоўка, лоўка піша і даўно. Мо таму ў жахлівую кастрычніцкую ноч 37-га за ім не прыйшлі. Дарэчы, вельмі мала за кім не прыйшлі. І дзесяцігоддзі запар калегі па цэху, як асабіста, так і хаваючыся за друкаванымі старонкамі артыкулаў, касіліся на свабоднага паэта. Также могли коситься и на Глебку, и на Броўку, и на Куба Колоса, я не ведаю, там, и на Кондрата Карпіва ввогуле можна акасець, так на яго касіцца. Так што я ўпэўнены, што, конечно, тыя, хто засталіся, магчыма, мусілі нешта падпісаць, магчыма, мусілі штосьці такое зрабіць не вельмі з пункту гледжання нашай сённяшняй маралі, высокамаральнае. Але яны зноў жа былі закладнікі сталінскай сістэмы. І калі б яны нешта б не напісалі, хаця б нейкі верш, тады б іх бы саміх бы змялі. Таму нам іх не судзіць ні ў якім разе, тым больш Броўку не судзіць. А тым больш, што ў 40-м годзе ён выдаў выдатную кніжку, па-мойму, шляхамі баравымі. Падкрэслена не ідэалагічную, падкрэслена творча свабодную, і гэта 40-й год. Для этого трэба мець пэўную смеласць. Для этого трэба быць у душы вялікім паэтам. І паэтам Броўка быў. Ён умеў пісаць для народа, пра народ і нікога не пакрыўдзіць у гэты момант. Ён не толькі не падпаў пад рэпрэсіі, ён яшчэ дапамагаў сям'і сваёй жонкі, таму што яе бацька быў інтэлігентам проста з вялікай літары, дырэктар педінстытута. Яго, канешне, рэпрэсавалі. Рэпрэсавалі і маці Алены Михайловны, але Пятрусь Броўка сваю цешчу выратаваў ад рэпрэсій. Ён усё разумеў, што адбываецца, але калі сістэма працуе, з голымі рукамі і шчырым сэрцам супраць яе не пойдзеш. Жыць у грамадстве і быць ад яго свабодным немагчыма. Гэта сцвердзіў той самы Ленін, думкай якога, згодна з пасляваенным тэкстам Броўкі, усё як ёсць апраменена. Жыццё ж, разумееце, само падказвае, што рабіць. Маўчаць, пішучы пра правадыра, ці прамаўляць, беручы ў рукі зброю. Бо і гераізм таксама бывае розны. Таму пісьменнік, ужо, дарэчы, як рэдактар часопіса «Полымя», пад левітанаўскі набат разам з мільёнамі савецкіх людзей добраахвотна пайшоў у Чырвоную армію. І слова яго на старонках франтавой газеты было вастрэйшым за штык. Сёння яно, тагачаснае, у большасці сваёй беззваротна састарэла, бо ператварылася ў красамоўны гістарычны факт беларускай савецкай літаратуры. Але не агулам, інакш не быў б тады Пятрусь Броўка народным паэтам. Узгадваюцца словы, якія казаў Сяргей Законнікаў, што ушацкія людзі аскетычнага складу, а з Ушаччыны пайшлі і Рыгор Іванович Барадулін, і Васіль Быкаў, і Еўдакія Лось. І вот перш за ўсё ушацкія цягнуцца не да багацця, а да праўды. Жыццё – это тое прастора, дзе ты жывеш з хворым сумленнем. А тады жыць са здаровым сумленнем было немагчыма.
Але паэзія – это тая гаспода, дзе трэба забыць пра ўвесь смутак і аддавацца радасці, ствараць свой такі фантазійны радасны свет. Конечно. Взять поколение Петруся Бровки, естественно, что взять. Тут и коллективизация, тут только чуть-чуть обжились, вроде все нормально. И тут Отечественная война, опять же. Все было разрушено, опять все восстанавливать надо было. Но единственное, что народ жил именно радостью и радостью победы. Да. Каб мець карысць, належны плён, каб чуць яе душою. Паэзія сучасных дзён павінна быць якою? Ён майстар быў такога вясковага эратызму ў сваёй паэзіі. Яго любімыя героіні – это такія дзяўчыны такога рызыкоўнага ўзросту 16-17 гадоў, набокаўскага, ну, уже крышку старэйшыя, якім ужо хочацца, а маці іх не пускае. Ён адчуваў гэтыя маладыя палкія сэрцы, адчуваў псіхалогію гэтых юных асобаў, якім вельмі хочацца жарсці. Это вельмі важна. У тыя часы пісаць так не кананічна. Тым больш цікава, што складаў гэтыя вершы чалавек, які вонкава нагадываў функцыянера, начальніка ў рагавых гэтых акулярах, а пісаліся хуліганістыя творы. Жыццё – гэта радасць, тым больш жыццё свабоднае, і тым больш у ім радасці, калі ты можаш падзяліць яе між дваімі. Прыхільнік Маяковскага і Ясеніна, у якіх кожны інтымны верш мог адрасавацца наступнай музе, Пятрусь Броўка з зайздроснай рэгулярнасцю прысвячаў нованароджаныя пяшчотныя радкі сваёй пчолцы Алені Міхайлаўне. Прынцыпова толькі ёй. Радкі ж без прысвячэння яскрава сведчаць, што нават пад ідэалагічным прыгнётам паэт ад самога сябе не адмовіўся. Шчырая лірыка Броўкі пазбаўлена залежнасці ад сістэмы, інакш не жыла б яна ў вуснах народа. Канешне, па Чабору все пазнаюць Петруся Броўку, і калі згадваеш «Пахне Чабор» і што яго напісаў Броўка, все такі: «А, так мы знаем». Тым больш, што гэты верш пакладзены на музыку, ну, нават не ведаю колькі разоў. Раіса Баравікова тая ж казала, што Броўка сваім Чабором нават пераплюнуў Пушкіна з яго «Я помню чудное мгновение». Легкие кроки на вузкой стяжинце, девчина у белой прозрыстой хустинцы, нібы обсыпана промнями зор. Пахнет Чабор, пахнет Чабор. Скласці падманліва просты верш, дзе няма выкрунтасістых метафор, але і няма прымітыву, гэта маглі не многія. Многія касілі пад Броўку. Напрыклад, быў ягоны такі вучань адданы Паўлюк Прануза. Цудоўны паэт другога плана, але это такі майстар школы Брэйгеля, майстар школы Босха, майстар школы Броўкі. Яшчэ да з'яўлення зборніка «Пахне Чабор» Броўка вырашыў паспрабаваць свае сілы ў жанры рамана, што тады было, дарэчы, модна. Дык вось, рэальныя падзеі. Будаўніцтва ГЭС на мяжы 3 рэспублік, дружба народаў. Раман, калі зліваюцца рэкі, нават экранізавалі. Звыш таго, ён на доўгі час трапіў ва універсітэцкую праграму. Але, шчыра кажучы, студэнты між сабой звалі твор «Калі зліпаюцца векі». Таму не дзіўна, што ў 62-м Пятрусь Броўка стаў менавіта народным паэтам, а не пісьменнікам. Дэпутат Вярхоўнага Савета СССР, дэлегат ад БССР падчас 14-й сесіі Генеральнай асамблеі ААН, уладальнік медалёў, ардэноў і званняў. Савецкія ўлады ў адносінах да Броўкі ніколі сквапнымі не былі. Аднак паэт не стаў чалавекам у пінжаку. Броўка любіў прыроду і рыбалку, якую аддаваў належнае падчас наведванняў родных пуцілкавічаў. І няхай тут цяпер засталося амаль 5 жылых хат, але паэзія, якую творца сеяў у душы аднавяскоўцаў, прарасла. Вёскі нікога нет, говорится, пашце тут мало людей, но все равно цікава, как-то природа, вспоминаешь верши, как говорится, хоть великая с дедову шапку у меня с дома, условно, высокой бярой. Ну, меня не на бярой, на слупу, но все равно как-то. Пятрусь Броўка быў роўны абсалютна з усімі, нягледзячы на свае званні, на свае заслугі. І ўсе адзначаюць ягоную, словамі Барадуліна скажу, дружбістасць. У яго не было гэтай зорнай хваробы, як у некаторых, напрыклад,
дзеячаў вядомых. Ён заўсёды памятаў, хто яму дапамагаў, і заўсёды ён памятаў пра тое, хто ён, дзе ён, і пры ўсім гэтым ён быў сціплы. І ён вось ужо, калі яго слова было вельмі такім вескім, ён дапамагаў маладым аўтарам, ну, як раскруціцца, не ведаю, як гэта правільна сказаць, распіярыцца і стаць ужо больш упэўненым у сваёй творчасці. Свабодны той, хто можа выбіраць, у ва што верыць, за што змагацца і ці працягваць ісці па абраным шляху. Раб той, каму гэты выбар навязаны. Летуценнікам-творцам Броўка не быў, ды і не стаў б ім пасля кастрычніка 37-га і пяцігодкі айчыннай вайны. Але працаваць на карысць роднай краіны і дарагіх людзей магчыма не толькі ў якасці вольнага мастака. Таму творца рашуча ўзначаліў рэдакцыю беларускай савецкай энцыклапедыі. Ён быў прагрэсіўным менеджерам таго часу. Ён мог сфармаваць добры, выдатны калектыў, напрыклад, беларускай на той час савецкай энцыклапедыі. І прынцыпам, па якім ён браў, напрыклад, людзей на працу, не было сваяцтва. Ён браў менавіта па тых здольнасцях, якія мог чалавек выконваць у камандзе. Это вельмі добра, што менавіта Броўка займаў вельмі адказныя і важныя пасады. Таму што дзякуючы гэтаму ён мог шмат каму дапамагчы. І вядома той факт, што калі пасля 56-го года пачалі вяртацца на Беларусь многія рэпрэсаваныя пісьменнікі, то менавіта Броўка ім дапамагаў. З успамінаў пісьменніка Янкі Скрыгана. Броўка сказаў: «Памажы. Ты ж ведаеш, энцыклапедычнага стылю ў нас няма. Яго трэба рабіць, каб ён быў навуковы і просты, эканомны, сціснуты і кожнаму даступны. Абавязкова, каб была народная аснова. Бяры на сябе мову энцыклапедыі. Я табе веру». І калі збіралі матэрыял, яго калегі казалі, што Пётр Усціновіч, у нас такі матэрыял сапраўдны, скажам так, пра Беларусь, пра тое, што можа ўлады, да не можа ўлады абавязкова неяк не зацвердзяць, што вы робіце. І Пётрусь Броўка казаў: «Спакойна, мы надрукуем ўсё тое, што трэба надрукаваць на самай справе праўду, а ўлады, нават калі мы ім вышлем на праверку, яны ніколі нічога не чытаюць і чытаць не будуць. Таму не хвалюйцеся, хлопцы, ўсё пойдзе». І так, як ён сказаў, так і адбылося. Калі добра ведаць правілы гульні, можна навучыцца перамагаць. Але гэта запатрабуе надзвычайнай вытрымкі і самацэнзуры, што ў Броўкі было. Даследчыкі пацвердзяць, а рукапісы не схлусяць. Акрамя таго, нельга абысціся без пачуцця гумару і пакорлівага разумення, што нават найлепшае можа быць выкарыстана супраць цябе. За добрыя адносіны з галоўным беларускім песняром Броўку называлі прыдворным паэтам Купалы. Але ж які б ён там не быў прыдворным, менавіта яго пяру належыць лібрэта першай нацыянальнай оперы «Міхась Падгорны». Пятрусь Броўка ў гэтым плане быў перфекцыяністам, скажам так. Ён і жонку сваю вельмі так дабіваўся упорна і настойліва, і ў конкурсах заўсёды ва ўсіх перамагаў. І нават калі у 44-45 годзе быў аб'яўлены конкурс на дзяржаўны гімн першы БССР, Пятрусь Броўка, каб не прагадаць, адправіў 7 ці 8 варыянтаў дзяржаўнага гімна. І Пятрусь Броўка, як не дзіўна, канешне, перамог. Такі спрадвек закон прыроды. У поўдні цень найкарацей, а дзень хінецца да заходу і цень, што міг. Усё даўжэй. Паэзія – гэта як адзін від мастацтва, без якога немагчыма існаванне. Мы і так спрасцілі сваё жыццё сённяшнімі патрэбамі. Што застаецца, калі не творчасць альбо ўспрыняццё гэтай творчасці? Людзі прызвычаіліся ў сённяшнім жыцці перамагаць нейкія цяжкасці, звязаныя з бытам, і часам ім проста не хапае паветра ў гэтым быце. І я думаю, што паэзія – гэта якраз-такі тое шчасце, якое ёсць у кожнага чалавека. І забыццё у пэўным сэнсе род свабоды. І менавіта яе пратракаў калісьці музею Петруся Броўкі легендарны дырэктар выдавецтва «Мастацкая літаратура» Міхал Дубянецкі, бо не лічыў функцыянера Броўку раўнёю Караткевічу. Але гэта асабісты погляд выдатнага чалавека, які, зрэшты, памыліўся. Напярэдадні Дня закаханых у літаратурны музей Петруся Броўкі дасылаюць фотаздымкі. Кожны з іх падпісаны пяшчотнымі радкамі унікальнага чалавека. Ён здолеў быць адпаведным часу і разам з тым заставацца свабодным.
І кожны, хто жадае трапіць у гэты дзень у музей для дваіх, пераконваецца ў тым. Пераконваецца падчас пошуку адпаведных слоў і ўрэшце знаходзячы іх. Мне распазнаць яшчэ не позна, дзе кіслы квас, а дзе віно. Вось яно, тое сапраўднае, што з цягам часу раскрываецца букетам. Дык будзьма свабоднымі. Ваше здароўе, Пётр Устинович.